Шкода, што рэчы не могуць казаць, інакш яны б расказвалі нам гісторыю нашых далёкіх продкаў. Аднойчы, калі мы разам з класам наведвалі наш краязнаўчы музей, я звярнуў увагу на дзіўныя тканіны. Аказалася, што гэта рушнікі, але яны зусім не былі падобныя да тых, якія мы карыстаемся зараз. І я ўспомніў, што ў маёй прабабулі, Лук'янцевай Людмілы Клементьевны, вялікай скрыні шмат падобных рэчаў. Калі я гасціў у прабабулі, я папрасіў паказаць гэтыя рэчы. Маша, а ці ведаеш ты, як называецца такая скрыня? Ведаю, Егор, гэта куфар. Вось і ў маёй прабабулі куфры багата рушнікоў, якія яна вышывала сама. Стварыць такі цуд магла толькі сапраўдная майстрыца, якую, безумоўна, з'яўляецца твая прабабуля. Гэта гісторыя настолькі ўразіла мяне, што я расказаў аб ёй сваёй настаўніцы пачатковых класаў Святлане Мікалаевне, а яна прапанавала мне яшчэ болей даведацца аб рушніках. Так мы распачалі даследчую работу па ручніках, што з роднай хаты. Мы пазнаем сваю радзіму. Мэта даследавання вывучыць ролю рушнікоў у абрадавай культуры нашых продкаў і выкарыстоўванне іх у сучаснасці, правесці пошук інфармацыі аб беларускім рушніку. І як вынік нашай працы мы выбралі лукбук. Дарэчы, мы высветлілі, што арнамент, размешчаны на сцяне нашай дзяржавы, быў вытканы на заручным ручніку ў 1917 годзе сялянскай Матронай Маркевіч. Узор над назвай «Узыходзячае сонца» лёг у аснову арнамента спачатку на сцягу Беларуска-Савецкай Саалічніцкай Рэспублікі, а потым і на дзяржаўным сцягу Рэспублікі Беларусь. Гэты ўзор сімвалізуе духоўнае багацце народа. Змест арнамента апавядае нам аб хлебе, ураджаі і прадаўжэнні роду, пра слаўныя працавітасці майстэрства. Беларусь – першая ў свеце краіна, якая выкарыстала нацыянальны арнамент у якасці элемента дзяржаўнага сцяга. Усяно Матроне Сергеевне Маркевічу 2015 года установлены памятны знак «Родны край». У залежнасці ад свайго галоўнага прызначэння беларускі традыцыйны рушнік можна умоўна падзяліць на дзве групы – гігіенічна-бытавыя і дэкаратыўна-абрадавыя. Да першай групы адносяцца уціральнік і скарыч. Прычым на патрэбу сям'і выдзяляўся толькі адзін уціральнік, які звычайна вісеў пасярэдзіне сцяны. А скарыч – гэта маленькі рушнік квадратнай ці падоўжанай формы. Яны ўжываліся для выцірання посуду, рук і пераносу керамічнага посуду. Забаранялася класці хлеб на непрыкрыты стол. Гэта быў грэх. Таму для хлеба рабілі спецыяльныя ручнікі, хлебнікі. Ручнікамі упрыгожвалі хату. Жанчыны выкарыстоўвалі ручніковую тканіну ў якасці галаўнога убору. Асаблівасці вышываных ручнікоў племаўчыны ўключылі ў сябе пэўныя тыпы арнаменту. Сярод вышытых ручнікоў на клеймаўшыне былі распаўсюджаны ручнікі з вышытымі тэкстамі, імянамі і прозвішчамі, надпісямі ў выглядзе пажадання зваротам. Акрамя гэтага не абыходзіліся без выявы птушак на квітнеючых раслінах, пеўнях і нават веласіпедыстаў. Мы пабачылі падобныя ручнікі ў доме рамёстваў, калі наведвалі выставу «Жывая нітка традыцый». Майстра па вышыўцы жыхаркі аграгарадка Лоўжа Натальі Кавалер. Працоўнікі Клімагіцкага раёна краязнаўчага музея расказалі нам, што ў іх фондзе захоўваецца больш 60 арнаментавых ручнікоў. Асабліва нашу ўвагу прыцягнуў незвычайны ручнік з выявай веласіпедыстаў. Ой, якую інфармацыю нам удалося знайсці пра яго. Дадзены ручнік адносіцца да пачатку 20 стагоддзя. Належаў ён Феадосенка Александры Ягоровне з вёсцы Лятешні Клімаўскага раёна. Ручнік выраблены з льняной адбеленай тканіны даўжынёй 195 см, шырынёй 42 см. Вышыўка выканана ў тэхніцы крыж з выкарыстаннем нітак чырвонага і чорнага колеру. Ніжняя паласа прадстаўлена 4 веласіпедыстамі, якія едуць адзін за адным у правы бок. Узнікненне дадзенага матыву ва ўзоры ручніка звязана з з'яўленнем у вёсцы Ледешні
дзе жыла вышывальшчыца першага ровара. Мы звернули увагу на тое, што словы вышывалі так, як было прынята вымаўляць іх у дадзенай мясцовасці. Канцы ручніка упрыгожаны карункамі, якія звязаны крючком. У наш час мы часцей можам убачыць ручнікі на выстаўках народнага мастацтва і краязнаўчых музеях. Але у сельскай мясцовасці і ў нас час ручнікі упрыгожваюць жылля. Гэтаму доказ тое, што амаль у кожнай сям'і нашых аднакласнікаў зберагаюцца ручнікі, якія былі выраблены іх бабулямі і прабабулямі. Але захаваліся і ў наш час майстрыцы, якія хоць і расшываюць ручнікі і сёння. Сімвалам рэспубліканскага свята купання у Александрыі у 2021 годзе быў выбраны ручнік. Прыгожы і яркі заручны ручнік быў выраблены майстрам Клімавіцкага раёна дома рамёстваў Тацяны Сапашковай. За аснову яна ўзяла ручнік, які зберагаўся ў калекцыі жыхара вёскі Судзілы Александра Галковскага. На конкурсе Клімавіцкі ручнік заняў ганаровае 3-е месца у номінацыі «Лепшы рэканструяваны ручнік». Мы лічым, што ў сваёй мэты мы дасягнулі. Наша гіпотэза, што ручнік і сёння з'яўляецца прадметам побыта ў сучасным свеце, пацвердзілася. Гэтаму доказ ручнікі, якія зберагаюцца ў сем'ях беларусаў, ручнікі на вяселлях, ручнікі на крыжах магілах. Гэта работа была адначасова цяжкай і цікавая, неабходная для вывучэння культуры роднага краю. Дзякую за ўвагу!